Жыхарам Магілёўскай вобласці тэрмінова дастаўляюць новыя жыроўкі. Іх тэрмінова друкуюць і разносяць па дамах і кватэрах. Нагадаем, што паводле прэзідэнцкага ўказа аб аплаце жыллёва-камунальных паслуг, які аказваюць насельніцтву, у разлікі ўнесены змены. Гэты дакумент устанавіў памежныя кошты на жыллёва-камунальныя паслугі. Тарыфы на водазабеспячэнне і водаадвядзенне істотна паменшыліся. У шэрагу тарыфаў асвятленне і прыбіранне пад'ездаў, карыстанне ліфтам памянялася сістэма налічэння. Не ад квадратных метраў, а ад колькасці жыхароў. У новых жыроўках мы ўбачым пераразлік і за люты, і за студзень. Папярэдне стандартная двухпакаёвая кватэра павінна патанець на 40-60 тысяч рублёў. Аднак магчыма і некаторае павелічэнне сумы, калі жыхароў у кватэры шмат. У студыі праграмы «Днямі» начальнік управлення жыллёва-камунальных паслуг Магілёўскага аблвыканкама Сергей Вашкевіч паведаміў, што канчатковы разлік будзе ў жыроўках за сакавік. Мы увидим сразу перерасчет, но здесь я хотел бы отметить такой момент, что были довольно сжатые сроки начисления платежей. Указ в силу вступил 2 дня назад, поэтому квитанции на плату жилищно-коммунальных услуг печатались буквально за ночь. Кроме этого, сегодня опубликован уже вступил в силу постановление Совета министров по порядке начисления платежей. И там есть ряд тоже новаций, это такие, как уже довольно, наверное, разрекламированы всех на устах, что дети до 7 лет будут ряд услуг не платить. И в связи с необходимостью по указу президента выставления квитанции не позднее 25 числа, то в мартовской квитанции будут еще перерасчеты на вот эти вот изменения законодательства.